ті часи розділені хлопці і дівчата. Давав тим хлопцям науку, читати і писати. Займався з ними так само ненавидно тим, що ходив і працевладковував. Перші договори працовні підписані так само з працедавцем. Боронив хлопців, яких використають. В ті часи працювали гроші по 8 годин. Хлопці, які робили контрабанду, тими часами ці гроші не цінили. Это был человек с необъятными сердцем. Что тут отбывается? Турнир. Не для того, как вам промыть мозги. Не для того, как тут заработать неведомых наступных католиков или православных. Набор, заработать рекрутирование. Нет. Мне хотелось это в этих межах этого поля и учиться с оправданной души. Отказываться. Отказываться за команду, отказываться за то, что треба забить гол. Отказываться за то, что треба быть в обороне, как сама библиотека первая забивать голубь. Пусть и раз. Про спорт. Как вы научились писать отказывать свои семьи. Там, где вы живете. Можно покоить сыны своих батьков. Неузабавно звезд станет батьком, семьей своей жизни. Батьком своих детей. Отказывать так само працовником на своей праце, там, где вы працуете, вы учитесь. И хотелось это попробовать пожелать, будьте отказаны, робите такие кроки. Вот шмат сегодня людей, которые страдают в этой войне, потому что мы душили и научились быть душить. Какая-то спорт, какая-то шостая воля, которая самого можно помогать. Святый Ян Господь, для которого попал в свою жизнь, стоптался, так, израсходовал себе аж до нуля. Все отдал за доброту. И как это работает? Это стены, это мяч, это подлога, это светло, это организаторы, которые так само кладут силы свои. Это помогает здорово. Можно это легко скритиковать и, пробачьте меня, быть таким хейтером, зараз такое модное слово, в интернете разумеет. Просто так, то есть, обхватить, это не то, что робится. Любую инициативу, самую святую, самую налепшую можно обхватить. И часами сбирается как самых всех нас. Которые видео в интернете, которые комменты так само дострельные, самое розовое, конечно. Но совсем неприемлемо. Дело в том, что образ, конкретно, по имени, с мамой, это совсем неприемлемо раньше. Совсем неприемлемо раньше. Какие справді так щиро кажуть, що можна протестити по месту души. Можно не задать это увагу. Але хотелось как-то уверить, что не всем людей турнир подобраться. Не все. Добро, что реакция, это самое, если отдельно самый организатор не думали, добро, что есть какая-то реакция. Значит, кто из них глядит, кому с тем необъятно. Але памятайте, что этот турнир будет так само и вы. И когда то есть его открыть, вы можете сказать, что мне что-то не подобается. Это называется соправда души. Скажем, все он спал, платье, кто здесь что-то делает. Ерунду называют. Не робите это. Как бы что стержите. Пройти, догореть, все отлагивать, выказать все лучше. Выказать это лучше. Вельми легко ховаться за интернетом, вельми легко ховаться за плечами інших людей, наговорами, вельми. Так все правда, что не нарушается. Тому хотелось пожелать, что не немало всех людей, всех 18 команд, или вам, финалистам, будьте соправданы. Тому соправданы, что не измагайтесь за эту победу, будьте соправданы, персонал, который будете проиграли. Я так само гулял, завожусь, и пицца кушать, все вижу, что дни, разные эмоции могут быть так, но это адреналин, разумеется. А я там не был. Адреналин для особливых посвятлений, оставаться сябрами во время самых адекватных, как это помните. Когда тут на футболе не научимся, после уже сил будет там, где 6 лет. Соправданы людьми, чистые, с палакой друг на друга, не хотим сказать на турнир, что с организмом моих сердца. Я не стал обаятельным мужчиной, соправданным. И помолимся молитву, прославим Святейшую Троицу, просим Божьего благословения для вас, для организаторов, так само для всех людей, которые хвала Иисусу. И Сыну и Духу Святому, и на глаз прожгли святые за всю, и на
пачаўся фінальная гульня КДБ-6 Вінігрэт землякі. Зараз побачым, што гульцы будуць дэманстраваць якую гульню на поле. Уступнае слово ксяндза Павла было вельмі такое узрушанае. Сэрца нашых гульцоў вельмі, наверное, спачувалі гэтым словам. Таму зараз на поле яны, як і казаў ксяндз Павел, будуць класці ўсе сілы дзеля перамогі, каб паказаць, хто будзе сапраўдным мужчынам. Але мне здаецца, што абедзве каманды ўжо, якія дайшлі да фінала, усе гульцы гэта сапраўдныя мужчыны, тому што ім застаўся апошні крок да сваёй мэты, да залатых медалёў КДБ-6. Застаюцца апошнія хвіліны да пачатку гэтай гульні. Усе гульцы гатовы. Суддзя таксама гатоў. І зараз яна распачнецца. Паехалі. І адразу ж спрабуюць біць па варотах гульцы землякоў, але удар быў недакладны, і мы бачым атаку Вінігрэта, якая таксама не дайшла да варот землякоў. Вельмі напружаная гульня пакуль у цэнтры пляцоўкі. Гульцы так гуляюць жорсткавата, у мяч, у цела. Але пакуль што такіх момантаў не было. Але адкуль судзяцца, калі гульня толькі пачалася. Зараз мы побачылі, як гулец Вінігрэта трапіў у свайго гульца, калі мяч сел у браму варот землякоў. Вот быў вельмі неблагі удар у выкананні Вышынскага, але брамнік землякоў выратаў сваю каманду, і зараз землякі будуць спрабаваць адказаць на гэтую атаку Вінігрэта, але ў іх пакуль нічога не атрымоўваецца. Не дазваляюць Вінігрэт перайсці цэнтральную лінію поля. Гульня пакуль што ў цэнтры. Гульцы Вінігрэта біць па варотах, але стрэлы, адзін са стрэлаў толькі трапіў да варота. І гульцы землякоў таксама спрабуюць дайсці да варот, але Вінігрэт не дазваляе ім гэтага зрабіць. Дзяліцеся спасылкай з вашымі сябрамі, з тымі, каму будзе вельмі цікава глядзець гэтую гульню, каб все побачылі, мне здаецца, гэты напружаны футбол. І вось вуглавы каля варот землякоў. Біў па варотах Евген Буткевіч, але брамнік зноў ж выратаў сваю каманду. Пакуль што дэманструе вельмі надзейна гульню. Землякі адбіраюць мяч, ідуць наперад, удар Арцёма Бенковскага, і удар быў апасны, але недакладны. Размасоўка выканання Вінігрэта і парушэнне правіл. Землякі парушаюць правіл 29 нумеры Вінігрэта. Зараз будзе свабодны удар. Ігрок Вінігрэта б'е. Удар блакуе Леса землякоў, які стаяў у сценцы. Калі можна так сказаць, гульня троху супакоілася. Гэта вызначае, што няма такіх момантаў, можа, вельмі такіх апасных, ніхто з іх з камандаў не робіць такого моцнага ціску. Гульня ідзе ў цэнтры пляцоўцы. Пакуль што чакаюць
и винегрет, и земляки, и помылки своих супротивников. На працягу турніра абедзве каманды паказалі вельмі моцны футбол, вельмі напружаныя гульні у іх былі. Вельмі можна бачыць поля, вельмі добрыя пасы, вельмі моцны удар, і ўсё у гэтых камандах добра атрымліваецца, і таму яны не выпадкова трапілі ў фінал. Гэтай каманды вельмі дастойна гулялі усе папярэднія гульні на КДБ-6. Вось пару хвілін мы бачым, што пакуль што нічога не атрымаецца ні той іншай каманды. Як я казаў раней, гульня ідзе ў цэнтры пляцоўцы. Гульцы спрабуюць штосьці зрабіць, але пакуль што разлічвацца на памылкі той ці іншай каманды не атрымліваецца. І вось бачылі змену ў составе землякоў. На поле выйшаў 14 номер. Зараз пабачым, ці прынесе гэта ім які Сцеплён. Спрабуюць збіць землякі. І вось гэты удар быў, атрымаўся. Артём толькі прабіваў, але заблакаваў яго брамнік каманды Винегрета. Пас у цэнтр, але дальнейшы пас не праходзіць. Вельмі нелагідна дэманструе гулец Винегрету, але ў яго ўсё ж такі здолелі землякі адабраць гэты мяч. Меняйте, Зео! Гол, як казав, гульцы будуць гуляць до першай памылкі, і вось памылка абаронцы каманды землякоў прынесла плён. І он добра адыграў корпусам гульца землякоў, адабраў яго ў матч, троху скінуў яго ў цэнтр, зрабіў пару крокаў і прабіў. І брамнік ужо нічога не змог зрабіць з гэтай сітуацыі. Лік 1-0 на карысць каманды Винегрет. Зараз побачимо, як будуть на гэты гол будуть адказваць землякі. Мне здаецца, што ў гэтым фінале будзе мала голоў. Але можа лік так і застанецца 1-0, таму што каманды добра гуляюць у абароне. І зараз мы бачым, ось гэта брамнік. Як подвез для своей брамы, скинул одразу на ноги гульцу Винегрета, и той с першим же стрелом отправил мяч у браму. Лік 2-0 на користь команды Винегрета. Ось, як казав, мой прогноз не збувається. Ми бачимо, як Винегрет уже забиває другий мяч. Але мені здавалося, що гульня буде напружена, і лік 1-0 протримається матч до всього. Зараз побачимо, чи Винегрет здолее, аби павялічыць лік, ці землякі змогуць адыграць гэтыя два галы. Уже бачылі натрат. Брамнік каманды Винегрета укидывае мяч у спрабуюць далей разыграць, як мы бачылі гэта вуглавы. Таксама разыгралі праз цэнтр, і гулец Винегрета не вельмі так добра трапіў паваротам, але гэта быў галявы момант, вельмі добры. Зараз бачым зноў жа. Ўжо не праз цэнтр, ужо гуляюць на фланг, але іншы пас шоў на цэнтр. Зараз што зробіць Винегрет? Распасоўка ў цэнтр поля, але троху не зразумелі адзін аднаго гульцы Винегрет. Зараз буду спрабаваць зрабіць сваю атаку землякі. І пры
Напоминаю вам, лік 2-0 на користь команды Виннигрет. Уже пошло полову першого тайму, лік 2-0. Гульня напружена, моменти мають ці інші, але Виннигрет своїми моментами користається вельми добре, реалізовує. А земляки не можуть довести до вельми такого небезпечного удару, тому що гульці Виннигрета, оборонці команди вельми добре, так скажем, підчищають за собою гульню. Подбор стається за сьогодні. Бачили, як Брамник вирятував свою команду. Гулець Виннигрета бив по Брамі, але Брамник все ж таки з запашних сил кинувся на м'яч і перехопив цей вельми чудовий стрел. Была неплохая распасовка каля Брамы Виннигрета в виконанні гульців команди земляки, але до такого вельми опасного нічого не дійшло. Здолели перехопити м'яч, зараз ми бачимо, як він виводить м'яч з аута. Пас наперед, не докладно. Хто не промовляє. І заробляє стандартний момент каля ворот землякова гульці команди Виннигрет. Зараз побачимо, чи зможуть вони що-небудь зробити. І вибирає, як самохвярно, Брамник вийшов з Брами на припиніть цей удар, і його гэта атрымалася. Брамник показав вельми добру гульню. М'яч кидає в центр, але не здолів гулець Виннигрета. Пас по версі, ще один пас по версі, але м'яч трапляє тільки в аут. Вітаю тих, хто знову ж долучився до нашої трансляції. Лік 2-0 на користь Виннигрета. Земляки спробують одіграти ці м'ячі, але брамники і оборонці Виннигрета гулять вельми надійно, не дають бити з таких незручних позицій. І поки що гульня йде тим речищу, яким вона йде. Лік 2-0 на користь Виннигрета. У Виннигрета є моменти, у земляков є моменти, але Виннигрет, як ми бачили вже раніше, реалізовує те, що має. Гульня йде в центрі пляцовці, паси верхом, які нічого поки що не приносять. Зараз побачимо, що буде триматися земляков. Тримають гулець м'яч каля себе, але Євген Буткевич з Виннигрету його перехопив м'яч і вибив його в аут. Гульці земляков поки що не розуміють один одного. Паси на чужой полові поля не можуть їх опрацювати. Так само, як зараз і гульці Виннигрета. Поки що команди кидають м'яч з полови на полову поля. І ось ми бачили, як пройшов, розібрався в цьому моменті Артем Бенковський, але його ж гульці, його ж не зрозуміли. Земляки спробують атакувати, але поки що Виннигрет вельми добре гуляє в обороні. Удар виконання Артема Бенковського, але недокладно. Каб одіграти ці два голи, треба бити по воротах, а не мимо. Ось, це був
вельмі опасны момант, калі гулец дагнаў гэты мяч, але не атрымалася яго і землякі зарабляюць аут. Зараз побачым, ці могуць яны атрымаць зрабіць сваю атаку. І гэта было парушэнне правіл, зараз будзе вельмі опасны штрафны удар у выкананні землякоў. Гэта галявы момант. Ці здолець яны адгуляць один гол, ці не. Ім трэба спадзявацца толькі на саміх сябе. Все залежыць толькі ад самих гульцоў Венігрэта і, як мы зараз побачили, ад абаронцаў Венігрэта, які разабралися в гэтым моменце і змаглі адабраць гэты мяч. Зноў жа землякі спрабуюць атакаваць, не сапуняюцца, яны ведаюць, што калі не адыграюць хаця б адзін мяч у першым тайме, то ім будзе цяжэй, нашмат цяжэй у другім. А засталося вельмі мала часу да конца першых тайм. Легенды хоць праходзіць аднаго гульца, але ў другога не атрымліваецца. І раз наводзіць мяч, гэта значыць землякі. Не даюць без павароту Венігрэту. І вось так скончыўся першы тайм гэтай гульні. Лік 2-0 на карысць Венігрэта. Яны зрабілі у пачатку першага тайма две трапныя атакі і забілі гэты два мячы, а потым гульня была вельмі роўная, напружаная. Моманты малі як гульцы землякоў, так і гульцы Венігрэту. Але лік так і застаўся, лік 2-0. І зараз будзе невялікі перапынак. І пабачым, што каманды здолеюць зрабіць у другой палове. Каманда вельмі моцная, таму так і Венігрэт можа пайсці ў адрыў, так і землякі могуць дагнаць Венігрэт і навязаць вельмі такую барацьбу добрую, напружаную. Обе команды моцныя фізічна, моцныя тэхнічна. Гульцы бачаць, як мы бачылі, вельмі добра гуляць у пас, ведаюць адзін аднаго, рухі адзін аднаго. Вельмі такая гульня камбінацыйная і жорсткая адначасова. І ось зараз почнеться друга полова гульні. КДБ-6, Венігрэт, земляки. Это финал. И земляки
Поки що проіграють з ліком 0-2. Опасний момент зараз був біля ворот Вінігрета. І Брамнику Вінігрета прийшлось вибивати, виносити в цей м'яч з своєї зони. Ми бачимо удари со стороны Землякова, але гульці Вінігрета їх блокують. Поки що не потрапило в другу половину ні одного удару по воротах той чи іншої команди. І ось це був вельми незручний момент у виконанні Земляков. Брамник Вінігрета вибивав з запашних емоцій цей м'яч. Був такий вельми складаний удар, стрел по воротах, по брамі. Але все ж таки голи поки що не бачить Земляков. Лік 2-0 на користь Вінігрета. І ось ми бачили, це було припинення гульця команди Вінігрета, гульця. І суддя це побачив, зараз буде виконання. Свободний удар. І що зараз в этой контратаке зможуть зробити земляки. Пас. Один і більше нічого не отрималося, поки м'яч в аут. І зараз ми бачили по початку другого тайму, що гульці б'ють з полову на полову. Другої чи іншої команди, але поки що тільки був вельми опасний момент у виконанні Землякова. А так іначе вони трапляють за брами. Бачно, что в другой половине земляки вельми настырно, вельми напруженно идут наперед и не ожидают откулять эти два мячи, потому что вести до финала и проиграть с ликом 2-0, может так, не буду казать, что без борьбы, але так, как не зачепиться за эту волну, яны не ожидают. Мы зараз бачим, что яны покладают все силы на этой прицелці. И вот уже был еще один опасный момент виконання Землякова, или Брамник вырвал свою команду. Мне здається, що земляки все ж таки скажуть свої слова на этом фінальному матчі КДБ-6. Виконання Землякова, але зараз вже перехопляє м'яч Євген Буткевич. Йде наперед. І нічого не тримається. Знову ж контратака Земляков. Розпасовують вони і забивають цей гол. І забивають. Гульці Вінігрета показує, що він забивав гол, але... Тут нет повтора, тут онлайн. Не надо останавливать. І зараз був вельми такой непредказальний гол. Показували гульці Вінігрета, що його забили рукою, але пробачте, так не бачив в пилу этой боротьби. Мені здається, що там і рука, і нога була все одночасово. І лік 2-1. А користь команди Вінігрет, земляки сказали, як оказалось, уже своє слово. Пробачте за таку тавтологію. Зараз побачимо, як буде розвиватися підготовлення далі. Вінігрету треба ще забивати, як більш спокійно протягувати цю гру.
гэта голу, гульня пайшла вельмі напружанай, вельмі такія моцныя эмоцыі, вельмі ўжо жорстка сталі нават гуляць гульцы, таму што землякам застаецца адзін гол, і яны ўжо будуць працягваць барацьбу на раўных з Венегрэтам. Лік 2-1 на карысць Венегрэта, але землякі ў другой палове паказваюць вельмі дастойную, вельмі моцную гульню. Але, як мы бачым, землякі пакуль што не могуць добра выйсці са сваёй паловы, але брамнік так ось троху падвозіць і зноў жа ж, як кажам, падвёз ды выратаваў сваю каманду. І гэта быў такі небяспечны стрэл у супраціўленне ходу брамніка Венегрэта, але мяч не трапіў варота і атака ў выкананні Венегрэта, і Алексей Вышинский не трапіў па пустой браме, скідаем у свой гулец, але там у пылу барацьбы ўсё ж такі землякі здолелі адбіцца ад гэтай атакі. Гульня вельмі напружаная, суддзя вельмі часта, прабачце, вельмі шмат умешваецца гэту гульню, таму што без яго паправак гульня мела вельмі аж занадта напружаны характар. І гэта быў вельмі небяспечны стрэл, але брамнік землякоў выратоўвае сваю каманду. Лік 2-1 на карысць Венегрэта. І вось мы бачылі, як моцнай сілай прадаўлююць землякі Венегрэт, б'юць па варотах, але брамнік выратоўвае каманду, і таксама абаронцы дапамагаюць свайму брамніку. І вось так землякі зарабляюць вуглавы удар. Зараз побачым, што ў іх атрымаецца ў гэтым стандартным становішчы. І мы бачылі, што ігрок здолеў праняць гэты мяч, але удар яго не атрымаў. Гэта быў удар у выкананні Міхкевіча, але абаронца землякоў заблакаваў гэты удар. І вось бачым, як брамнік сам ахвярна ў падкаце выбівае гэты мяч, каб яго не забілі ў яго браму. Брамнік гуляе як і за брамніка, так і за абаронцу. Напружаная гульня. Зараз побачым, што атрымаецца. Вельмі такія высокія хуткасці, вельмі добрыя пасы, вельмі добрае бачанне поля. Гульцы не жадаюць саступаць 1-1. І зараз побачым, што ўсё ж такі будзе. Ці здолеюць землякі забіць гэты так ім патрэбны адзін гол, ці Венегрэт пратрымаецца і нават можа яшчэ што-небудзь адкажа ў браму землякоў. Гэта быў стрэл, але ён не трапіў па варотах. Землякі не пакідаюць сваіх спроб, каб параўняць лік у гэтай гульні. І вось гэта быў небяспечны стрэл, брамнік выртаўся каманды набівання, гуляць Венегрэта. І на дабіванні гуляць Венегрэта не здолеў адправіць мяч у браму, але мяч быў вельмі высока, таму да яго няма ніякіх пытанняў. Зараз землякі взялі тайм-аут, каб абмеркаваць тактыку на апошняй хвіліны другога
тайму, тому що коли яны не забиваюць гэты гол, то яны атрымоўваюць другое месца, а Вінігрэт абараняе тытул пераможцы КДБ. І вось гульня распачынаецца зноў. Зараз побачым, ці здолеюць забіць. Побачим, что гульцы земляков выпустили 4-го полевого гульца, які гуляе на браме. Будуць спрабаваць яны забіць так патрэбны гэты гол, рэалізуючы лішняе гульца на поле. Вы бачили гэту папярэдняй гульне за трэцяе месца ў выкананні каманды Савіла. Гэта прынесла ім вельмі такі добры плён, было павялічыць колькасць момантаў. Зараз побачыць, павялічыць колькасць момантаў у землякоў. Удар высокая оборонца и противник выратовывает. Вельмі напруженым бачым і борныя эмоцыі, крыкі у выкананні гульцоў той іншай каманды. Потому что все, кто гуляе на гэтай пляцоўцы, жадаюць перамагчы КДБ 6. Вінігрэт жадае абараніць гэты тытул. А земляки, команда, якая гуляе першы раз на КДБ, жадае смакаваць смак пераможцы. І тым, хто можа зноў долучыцца до нашай трансляцыі. Я напоминаю, што ліку за 2-2 на карысць землякоў. Ось так ось землякі робяць камбэк. З ліку 2-0 яны адыгрываюць і лік 2-2. І калі гэта застанецца ў асноўным часе, будзе дапаўняльны час. Зараз мы побачым, як будзе далей развівацца гэта гульня. Вельмі напружаная гульня, вельмі шмат момантаў, вельмі шмат фізічнай барацьбы, вельмі шмат барацьбы тактычнай. Зараз побачым, якая каманда ўсё ж такі мацнейшая. І гэты апасны момант блакуе. Более от Вінігрэту не дае мячу трапіць па браме. Не ведаю, што яшчэ казаць. Лік 2-2. Команды гуляюць вельмі напружаны, востры футбол. Лік может павялічыцца на бок той ці іншай каманды. Абедзве каманды маюць вельмі шмат момантаў. Зараз убачым, што ўсё ж такі атрымаецца, ці землякоў, ці Вінігрэт. Хто больш жадае атрымаць гэтую перамогу на КДБ. Зараз гульня проходит на центре пляцоўкі. Пакуль што да ворот не доходит наша команда. Все попытки перастороги дайсці да ворот ці зрабіць стрэл блокуюцца абаронцы той і іншай каманды. Вельмі надзейна гуляюць гульцы. І землякоў, і гульцы Вінігрэт. Пакуль што команды гуляюць да памылкі. І гэтая памылка можа вырашыць, як скончыцца гэтая сустрэча. Вельмі опасны зараз момент выканання землякоў.
трапіў па браме. Брамнік выразіў сваю каманду. Засталося ўжо не так шмат часу. Калі лік застанецца 2-2, то будзе дапаўняльны час. І у нас, можа, з вами будзе такая вельмі прыгожая магчымасць, калі дапаўняльны час скончыцца з нічыйным лікам, пабачыць буліты. Спрабуюць гульцы той іншай каманды правесці такую вельмі добрую гульную пас, але у апошні момант усё ж такі нічога не атрымліваецца, гульцы перахапляюць мяч, і вось асноўны час скончыўся з лікам 2-2, і зараз будзе 2 таймы па 5 хвілін, а пасля буліты. І што зможа нам сказаць Владислав Зарэцкі? І што зараз Владислав нам скажа, ці побачимо буліти на гэтым КДБ, или ці ўсё скончыцца ў дапаўняльны час? Я не ведаю. Хочет пару слов сказать по поводу игры, Даша. Даша хочет. Вельмі напружаная гульня. Зараз побачым, што будзе далей, як будзе яна працягвацца. Ніхто не разлічвае, што яна будзе ісці ўжо ў овертайме. Што будзе дапаўняльны час, і што, можа, мы даже нават побачым буліты. Я таксама разлічваю, што ўсё скончыцца ў асноўнай время, у асноўны час, і якая-небудзь каманда атрымае перамогу. Перший тайм. Перший тайм овертайма і лік 2-2. Команды будуть спробувати вирішити все у гэты дапаўняльны час. Бачили, что вельмі так трапіў опасных гэта стрэл гульцу Вінігрэта, і он патрабаваў змены. Мы бачым, што гульня ідзе ў цела, вельмі напружана, вельмі моцныя удары, моцныя пасы, моцныя фізічныя гульцы той іншай каманды, які навязваюць барацьбу. І вось неблагой момант у выкананні Вінігрэту, але да стрэлу не дайшло. Вельмі напружена гульня. І земляки заробляють вугловий удар. Лік 2-2. Дапаўняльны час. Зараз побачимо, хто з команд здолее переломить ход гульні на своей коры. І ось опасный момент у виконання земляков. Было 2 спробы забить гэты мяч. І добра контратака у виконанні Вінігрэта. Вельмі сейчас незручные моменты были. И у земляков Вінігрэта, але брамнікі показывают надзейную гульню у браме. Яны не даюць мячу трапіць у свою браму. Яшчэ один удар, але недакладна. Это был пас на пустую браму, але гулец не поспел к этому мячу. Это был 100% голевый момент. Что робит Вінігрэт? Знову ж удар, знову ж виротовнює брамник земляков свою команду. Еще один удар, але недокладно. Не треба мяч у поворотах.
Зараз буду спробувати розпочати свою атаку земляки. Поки що він розпочинається, але в центрі перехопляє м'яч. Відіграє знову ж земляки. Удар і гол! Земляки забивають гол. 3-2. Лік 3-2. Мы бачим, что гульцы Винегрета змінили Брамника на другого полевого гульца. Зараз вони будуть спробувати розпасувати команду земляков, як вони це зробили у кінці другої полови основного часу. Ці здолі зробити Винегрет сьогодні побачимо. Гуляєв у нас пішло вельми саромахвярно, вельми моцно. І ось ми бачимо удари, це знову удари виконання Вінігрета. Ці здолі Вінігрет уже, і вони здоліться зрівняти лік, як це зробили земляки, які зрівняли лік і вийшли наперед. Лік 3-2 на користь команди земляков. Бачимо, вельми напружено, вельми такі добрі. Его чуть не привел до гола, але вирятував у ахвярному подкаті його оборонця Вінігрета свою команду. Жош, язик сплетається. Не можу нічого не сказати. Ми бачимо, що був такий вельми опасний випад. Після подкатів п'яті Вінігрет спробує зрівняти лік, але поки що нічого не отримовують своїх. Вельми напружена гонка. Бачимо, що завзяють за команду Вінігрет. Але ці принесе гета плен Вінігрет, і ці здольці вони вже у опошні 5 хвилин зрівнять лік. Кап перевести усі рибеліту в гэту гульню. Побачимо. І все побачимо ми далі. Лік 3-2 на користь команди земляков. Але все ж таки запам'ятав, наверное, гульці Вінігрета, що у них на брамі стоїть оборонця, полявий гулець. Який зараз пропускає м'яч. Треба, мені здається, було гуляти на його, коп'є, огонь у своєї команди. Лік 4-2 на користь команди земляки. Земляки зробили вельми добрий камбек. З ліку 2-0 вони вже ведуть у гэту гульню у 2 м'ячі. 4-2. Що роблять земляки? Це невероятна гульня. Земляки роблять все магчиме, немагчиме, кап. Отримати гэты кубок Дона Боска 6. Шостий кубок Дона Боска. І нічого не отримався гэтага штрафного удара. І Вінігрет усі емоції веде наперед, удар, але недокладний удар. Лік 4-2 на користь команди земляков. Зосталися опошні хвилини этой гульні. Это добавляемый час. І
порушение правил у выконання Вінігрета. Жорстко згуляв подкатці супер земляков. Добрий пас був, але який не пройшов виконання Вінігрета. Вінігрет гуляє зараз трошки розгублений. Не видить, що робити, тому що вже трапив в ворота два такі несподівані м'ячі. Побачимо. Сталося після хвилини. Ці здолються не переломити ходу цієї гульні. Як це зробили земляки. Повноцінна гульня у виконанні Вінігрета. Розпасовується на земляков. Трохи недокладно. Прямовується до чого. І натрапляє на вугловий удар. Надійно гуляє Барбоса Вінігрета, який зостається опошнім перед воротами. Что здолее зробити Вінігрет, нічого поки що не проявляється. Не можуть вони дойти до ворот, как зробити небезпечну гульню, как зробити небезпечний стрел, забити гол. Ось ми бачимо, як Самокварм йде гуляти, але його відбирають м'яч, і він протестує, що його на ньому відбулося порушення правил, і суддя каже, гуляємо далі. Ліг 4-2 на користь команди «Земляки». Удар Йоста, Лені недокладно. Треба, як буде грати два голи, треба трапляти у браму. Опасний штрафний момент каля брами земляков. Зараз побачимо, ці здолють забити гол Вінігрет. І ось гол! Виконання Вінігрета. Ліг 4-3. Зараз буде вельми напружена гульня. Досталися опошні хвилини. Але все ж таки, мені здається, гульці так не заступиться. Побачимо боліти. Зараз ми все побачимо. Вельми напружена гульня. І момент мели земляки, але поки що отримали перемогу з ліком 4-3. Гульня вельми напружена була, вельми шмат моментів. Але все ж таки мощнейшими были земляки. Они, наверное, хотели досягнуть меты. И Вінігрет не здолел оборонить чемпионский свой титул. Тому мы с вами развитываемся. Лиг 4-3 на користь команду земляки.